Як вам увогуле медыапрысутнасць нашых гарадзенскіх сертыфіцыраваных чыноўнікаў у інстаграмах? Ну, як табе сказаць, хай прысутнічаюць у інстаграмах, абы не кралі. Чым бы дзіця не цешылася, што называецца, абы не плакала. Но, Да, так, насамрэч, так і спадарня Ірына, ёсць. мы ж тут з вами ўжо які выпуск абмяркоўваем такую ці іншую прапаганду. Як вы думаеце, вот это вот тут прям прапаганда, гэта прям стварэнне станоўчага вобразу ўлады ці што, ці гэта проста курам насмех? Я не ведаю, ці глядзяць куры інстаграм нашых чыноўнікаў. Не ведаю, ці яны смяюцца, але ў мяне на пачатку выпуска быў проста нейкі нервовы вельмі смех. Гэта вельмі добра, бо смех працягвае жыццё. Я думаю, што спадар Лесковіч, як медык у анамнезе мае там это Такі самае, каранік-медык. І каранік О! Я думаю, што лекары кепскага не параяць, таму глядзіце, калі ласка, нашых чыноўнікаў, падпісвайцеся на іх інстаграмы. Гэта дапаможа вам жыць доўга і шчасліва.